Владимир Липский. Стрелы над старым окопом. Документальная оповесть. Указ Прэзідыума Верховнага Савета СССР аб узнагароджанні малодшага лейтенанта міліцыі Сцяпанова Вячаслава Мікалаевіча ордэнам Чырвонай зоркі. За мужнасць і самаадданыя дзеянні, праяўленыя пры выкананні службовага абавязку, узнагародзіць малодшага лейтенанта міліцыі Сцяпанова Вячаслава Мікалаевіча ордэнам Чырвонай зоркі пасмяротна. Старшыня Прэзідыума Верховнага Савета СССР Константин Чарненко, сакратар Прэзідыума Верховнага Савета СССР Тангиз Ментешашвили. Москва, Кремль, 15 лютага 1985 года. Гадзіннік жыцця кожнага чалавека выстуквае адвечную марзянку: ці так, ці не так. Як у маятніка, туды-сюды, уверх, уніз, улева, ўправа. І ўсе складанасці разумнага існавання на зямлі у двух вымярэннях: дзень, ноч, цяпло, холад, радасць, гора, смех, слёзы. Каля дняпроўскіх круч пад Рагачовым, дзе над старымі акопамі стаяць салдацкія бярозы-удовы, сутыкнуліся дабро і зло, подзвіг і злачынства. Кожны атрымаў сваё: зло – ганебную смерць, добро – бессмерце. Пра зло напісана 10 тамоў судовай справы. Іх ніхто не прачытае, яны ўжо ў архіве часу. Я ж хачу ўславіць добро і подзвіг, якія на зоркавым небе бессмерця запаліў участковы міліцыянер Вячаслав Сцяпанов. Глава 5. Асенні вечар гасне ў хаце. Пляце, задумаўшыся маці, вянкі цыбулі залатой. А з успамінаў перад ёй жыццё ўстае, што праляцела, і непагодай прашумела над гэтай хатаю старой, над яе доляй, над зямлёй. Цыбуля ж горкая такая, з вачэй аж слёзы выціскае. Максім Танк. Феня Андрэевна ніяк не магла прызвычаіцца да дзвярнога званка. Кожным разам, як пачуе, уздрыгне, насцярожыцца. Пакуль бяжыць адкрываць, рой думак перавернецца ў галаве. Калі жылі ў сваёй хаце, званком быў сабачка. Цяўкне і завіляе хвастом, свой ідзе. Загаўкае мацней, суседзяў сустракае, а зальецца аж да хрыпаты, пачне рваць ланцужок, ведай, ідзе чужынец. Сваіх і чужых Феня Андрэевна сустракала з прыемнасцю, прытрымлівалася старой матчынай запаведзі: будь чалавекам, той да цябе людзі захочуць гарнуцца. Няма горшай кары, доня, калі ў хату не заходзіць. У хаце Сцяпанавых заўсёды было шматлюдна. 5 дзяцей, у кожнага свае сябры. Феня Андрэевна майстрыха на ўсе рукі, адмысловая швачка. Да яе цягнуліся з просьбамі амаль з усіх вуліц Рагачова. А Мікалай Рыгоровіч, гаспадар хаты, 16 гадоў пасвіў кароў. Яго ведаў ці не ўвесь горад. Яны ж хату сваімі рукамі пабудавалі. Для пачатку купілі на радзіме Фені Андрэевны ў вёсцы Канапліцы невялічкі зруб. Купілі, калі ўжо 3 дзетак займелі: Валеру, Свету, Рыгора. Пайшлі пехатою за 20 кіламетраў, агледзелі забудову, старэнькая, няеглая, але ж па кішэні. Сваіх грошай не мелі, толькі пазычаныя.
Бязногі Шурка Ксяндзоў даў 500 рублёў за сена, якое абяцаў яму накасіць Мікалай Рыгорович. Суседка Ніна Івановна адшкадавала 150 рублёў, якія сабрала на чаравікі. 90-гадовая бабка Дуня аддала 50 рублёў, якія сабрала на смерць. Сказала: «Пачакаю паміраць, пакуль хатку не збераце». Вось так на вуліцы Камуністычнай у Рагачове з'явілася невялікая хатка закопных бярвенняў, у якой пачалі жыць дружныя Сцяпанавы. «Трэба, маці, думаць пра вялікую хату», – сказаў неяк Мікалай Рыгорович. «Трэба, бацька, дзеці падрастуць, а ў нас, як у казарме, адны нары». «Ці здолеем? Сілы малавата», – уздыхнуў Мікалай Рыгорович і падняў з каленяў свае вузлаватыя рукі. «А мае чаму не ўлічваеш?» – зірнула на мужа Феня Андрэевна і ўзняла з прыполу свае рукі. «Тваіх хаця б хапіла для печы ўходжвацца, ды 3 дзяцей глядзіць». «Управіцца з усялякім клопатам. Свая ножка не цяжкая». Вось так сямейны савет і вырашыў будаваць сапраўдную хату. Суседзі потайкам надсміхваліся, Сцяпанавы ўдваіх удумалі палац адгрохаць. А Сцяпанавы, прывыклыя да мазалёў, упарта верылі ў сваю надзею. За першы год сабраліся і купілі цэменту, другім годам прывезлі лесу і дошак. Проста, як кажуць, казка баецца, ды нялёгка справа робіцца. Проста сказаць, купілі цэменту, прывезлі лесу. Цяжкі цэмент на зіму перанеслі ў хату, самі таўкліся на печы і ў запечку. З лесам таксама гароўлі хапіла. Прыходзіць неяк з лясніцтва Мікалай Рыгорович, абураны да слёз. Няхай задушыцца з сваім лесам. Што здарылася? Вадзіў ляснік па дзялянках і прывёў. «Во, кажа, па твайму білету тут можна рэзаць». Зірнуў, а наўкол адны жэрткі. Ён што, не разумеў, для чаго нам лес? Упарты, як вол. Я дзяўбу яму, што на мурлаты трэ бёрны, а ён сваё. Да чаго ж дамовіліся? Кажа, прыязджай, дзядзька, пазней, як лес падрасце. Успыліў, кінуў яму білет пад ногі, з'еш, задушыся лесам. Вось чым вярнуўся. Усе 25 кіламетраў ушоў, а душа ад крыўды плакала горкімі слязьмі. «Ты, Коля, прыгледзь за дзяцьмі, а я адна ў лясгас пайду». «Што ты з імі зробіш? Табе ж нельга хвалявацца». Муж са шкадаваннем зірнуў на цяжарную жонку. «Нічога, мы ўдваіх пойдзем», – асцярожна правяла рукамі па жываце. «За справядлівасць, Мікола, трэба змагацца. Няхай гэтаму вучыцца і тое дзіцятка, якое сядзіць зараз пад грудзямі». «Нястомная справядлівіца мая». Мікола адступіўся крыху ад зацятай крыўды, пацалаваў жонку, ведаў, яна за праўду будзе змагацца. «Не забудзься зорку падаіць, парсюка пакарміць, курэй закрыць, а то да міхасёвых тхор унадзіўся». Пакіравала Сцяпанава ў лясгас. Прыйшла позна, стомленая да смерці. У канторы гарэла святло. Ляснічы вадкаваў паперы, збіраўся да хаты. Феня Андрэевна памкнулася да яго ў кабінет, але ён затрымаў яе. «Заўтра, грамадзяначка, зачыніце дзверы». «Я не магу заўтра». Ляснічы ад такой, як яму падалося, дзёрзкасці, атарапеў і ўставіўся ў наведвальніцу. Убачыў, што яна цяжарная, палагаднеў, запрасіў сесці. «Слухаю вас». «Мой муж быў зранку ў вашага лесніка на 125-м участку і білет на лес у яго пакінуў». «А, во, ён у мяне, бярыце». «Дык вы хаця пацікавіліся, чаму ён не захацеў браць лес?» Ляснік сказаў, што нейкі правяредлівы кліент трапіўся, кінуў яму пад ногі білет. «Мой муж сумленны чалавек, а ваш ляснік вымагаў з яго хабар і, калі адчуў, што не атрымае, прапанаваў мужу замест страявых лясін негадзяшчае жэрдзе. Во якія ў вас лоўкія прахвосты». Ляснічы ўстыркнуў акуляры на востры нос, пачухаў патыліцу. «Я разбяруся, прыму меры, ідзіце дамоў», – сказаў і тут жа апомніўся.
Куды ж вы на ноч пойдзеце? Я прыладкую на начлег да нашай бухгалтаркі, а ранкам заходзьце да мяне. Назаўтра ёй далі новага лесніка, Данілу франтавіка з пустым рукавом. Той не толькі паказаў дзялянку, а дапамог Сцяпанавай знайсці машыну і лесарубаў. Пад вечар Феня Андрэевна вярнулася дамоў з машынай лесу. Вадзіцель, бывалы чалавек, са шрамамі на твары, ўсё гаварыў Міколу Рыгоровічу: «От баба ў цябе справядлівая, праўды дамаглася. Гэта ж трэба цяжарная, а не збаялася ісці ў лес. Мая неўдаль за агарод адна не пойдзе». Мікалай Рыгоровіч радаваўся за сваю Феню. Неўзабаве нарадзіўся ў дружнай сям'і Сцяпанавых сын. Бацькі аднадушна пагадзіліся назваць яго Славікам. Няхай уславіць слава род Сцяпанавых. А тым часам бацькі ўпарта будавалі хату. Залілі падмурак, пачалі ўзводзіць сцены. Адначасна спраўляліся з клопатамі і архітэктараў, і бетоншчыкаў, і сталяроў, і муляроў. Большыя дзеці выхоўвалі меншых. Змалечку вучыліся падсабляць бацькам. 10 гадоў будавалі Сцяпанавы сваю хату. Нарадзілася яшчэ адно, 5-е дзіцё, дзяўчынка Наташа. Нарадзілася якраз жа тым днём, 17 сакавіка, што Славік. Дзед Андрэй усё дзіваваўся з Фені і Міколы. «Начынянка у вас вясновая, самі вясной нарадзіліся і дзеткі вясной з'яўляюцца. Гэта добра, мо з дому ў вырай не паляцяць». 10 гадоў ладкавалі будыніну. Пасадзілі ў агародзе сад, а на вуліцы таполі, клёны. Дзеці пазней падвесілі на іх самаробныя шпакоўні і кожнай вясной чакалі птушак. Яны заўсёды прыносілі з сабой чароўную пару года, вясну. З яе вялі Сцяпанавы старыя малыя адлік гадоў, старасці, здабыткаў. Ды аднойчы, таксама вясною, чорнай птушкай узляцела ў іх сям'ю нечаканая навіна. Згодна генплану развіцця горада, хата пад нумарам 3 па камуністычнай вуліцы падлягае зносу. Старэйшы з дзяцей Валера збіраўся ісці служыць у армію, а найменшая Наташа ў 1 клас. На новы пляц у пасёлак касманаўтаў пераехаў часовы домік закопных бярвенняў. Адтуль пачалося рассяленне сям'і Сцяпанавых. Хлопцы, Валера і Рыгор пасля службы ў арміі звялі свае гнёзды ў Рагачове. Дзяўчаты павыходзілі замуж, Святлана ў Мінск, Наташа ў Бабруйск. З бацькамі застаўся меншы з сыноў Слава. Жаніўся апошнім. Да гэтага часу была гатова кааператыўная кватэра, якую будавалі Сцяпанавы. Стаў выбар, каму жыць у ёй, каму застацца ў часовым драўляным доміку. Рассудзіў Слава, якому бацькі прапаноўвалі гарадскую з усімі выгодамі. «Мама і тата, вы намардаваліся, гады патрабуюць палёгкі, пераходзьце вы ў кватэру, а я хачу, каб мае дзеці вучыліся хадзіць па зямельцы. Там бачна будзе». Так Феня Андрэевна і Мікалай Рыгоровіч з блаславення дзяцей пачалі асвойваць упершыню ў жыцці гарадскую кватэру. Радаваліся, што на 1-м паверсе, бліжэй да зямлі. Цешыліся, што не трэба ламаць галаву пра торф, дровы, калодзеж. Гаспадыні спадабаліся вокны, шырокія і светлыя, а галоўныя на 2 бакі, у двор і на цэнтральную вуліцу з гандлёвым цэнтрам. Не магла толькі Феня Андрэевна ніяк прызвычаіцца да дзвярнога званка. Кожным разам ён палохаў яе, прымушаў трывожыцца. Вось і цяпер дзвынькнуў зусім недарэчы, толькі раскрыла швейную машыну, прыладкавалася пацешыць унуку Славіку новую кашулю. Я зараз ускочыла з табурэткі, прыгрэбла шырокім грабянцом валасы, пабегла да дзвярэй. Хто ж завітаў? Так прывучана сэрца, адгукацца, калі клічуць, дапамагаць, калі просяць, адчыняць, калі стукаюцца.
Ля парога стаяла незнаёмая маладзіца. На галаве абапінаха вялікая хустка, у руцэ мокры парасон. Якраз жа ліменіў спорны дождж. «Вы, Сцяпанова, маці міліцыянера?» «А што здарылася?» «Ой, дык вы праходзьце», – схамянулася Феня Андрэевна, бо пачала распытваць на парозе. «Не палохайцеся», – увайшла ў хату незнаёмка. «У вашы ножкі хачу пакланіцца за сынка». «Што ж ён зрабіў?» «Дачушку маю выратаваў. Зняславіць хацелі бандзюгі. Позна вярталася з кіно. Яны за яе пачала крычаць. І тут сынок ваш ішоў з жонкай, таксама кіно глядзелі». «Ну і што?» – занепакоілася Феня Андрэевна. «Ён нягоднікаў супакоіў хутка. Немач на іх, от жа ўродзіцца, неўдаль з лысінкай, кручаным робіцца». «Жанчынка моя дарагая, завадзь ува ўсіх роўная. Хіба маці нараджаюць зладзеяў, бандытаў, хуліганаў? Ваша праўда, Сцяпанова, радзіся і ўдайся. А каб удаўся, трэба пасвіць дзяцей, не зводзіць вока з іх, як я з сваіх». Феня Андрэевна зноў схамянулася. «Ой, чаго ж мы ў парозе? Праходзьце, чайку пап'ём». Калі сустракаюцца дзве роднасныя душы, на небе запальваецца новая зорка. Феня Андрэевна і Марына Владимировна, так назвалася незнаёмка, сядзелі на кухні, пілі духмяны чай, гаварылі пра самае запаветнае, пра дзяцей. Жылі нагаладзь, усё жыццё будаваліся, але ніводны з дзяцей макавага зярнятка чужога не ўзяў, расказвала Феня Андрэевна. Я і бацька папярэдзілі, толькі пасмейце, злупім на горкі яблык. Нікога, праўда, не лупілі, але ўсе ўцямілі, што бацькоўскае слова – закон. Праўдзіва падтрымала гаворку Марына Владимировна. Яна і чакала, што так проста будзе ў Сцяпанавай. Вельмі хвалявалася, калі шукала яе. У нашай сям'і, расказвала Феня Андрэевна, існавала такая завядзёнка. Адпушчу пагуляць бывала, але каб ведала, дзе будуць, з кім і калі прыйдуць. Усе дзеці зналі, спозніцца, то маці не засне, прасядзіць на ганку да поўначы. У дысцыпліне трымалі дзяцей, таму і цяпер спакойныя за іх. Я таксама сваім дзяўблю, каб ніколі не хлусілі бацькам. А найперш бацькі не павінны хлусіць дзецям, паправіла жанчыну Феня Андрэевна. У нашай сям'і няма сакрэтаў, усе ўсё ведаюць. Умей сказаць праўду, будь смелым, вытрымаць праўду. Гэтым і выхоўваецца справядлівасць. Вось аднойчы дзеці прыносяць у хату фотоапарат. Дзе ўзялі? Падступілася да іх. Сашык даў. Які Сашык? Пайшлі да яго бацькі. Вось так і высветліла, што рэч крадзеная. Вылузваўся у юном бацька таго Сашыка. Чакай добра ад дзяцей. Не той гаспадар, што поле арэ, а той, хто любуецца ў зараным полем, сказала на развітанне Марына Владимировна. Я рада была пазнаёміцца з вами, Феня Андрэевна. Бачу, як вы любуецеся сваім узараным полем. Віншую вас і яшчэ раз дзякую за сына Славу. Заходзьце, запрасіла Феня Андрэевна. Нашы дзверы заўсёды расчынены для добрых людзей. На вуліцы сцішылася непагадзь. У акно зазірала млявае летняе сонца. Жанчыны развіталіся сяброўкамі. Той жнівеньскі дзень расшчодрыўся на жаданыя званкі. Зарана вярнуўся муж з рыбалкі. «От, бацька, узнагароду за славу атрымалі», – пахвалілася Феня Андрэевна і расказала пра нечаканую госцю. «Узнагарода будзе, калі выберуцца на вечарок да нас з сям'ёй. Сёння абяцаў, але ж работа. Наперад не вельмі сплануеш. Будзем спадзявацца». Чакалі бацькі Славіка, а прыехала з Бабруйска Наташа з мужам Володзем і сынам Дзяніскам. Праз нейкі час новы званок. Святлана з Мінска з мужам Андрэем і дзецьмі.
Деточки любые, красочки вясновые, ашчаслівілі. Феня Андреевна не могла стрымаць слёз. А Миколай Рыгорович толькі усміхаўся, радаваўся гасцям па-мужчынску стрымана, не губляючы ў эмоцыях дзелавітасці. Годзе, маці, вохкаць, пачынай на кухні шурудзіць. Татка, самі ўправімся, заступіліся Святлана і Наташа. Новы звонок, рэзкі і вясёлы. Феня Андреевна спазнала беспамылкова Славік, абагнала ўсіх, кінулася да дзвярэй. Сынок, Ірачка, мой унучак залаценькі. Феня Андреевна сустракала кожнага пацалункамі, ад уцехі не знаходзіла слоў, толькі паўтарала: «Детачкі, свята прывезлі, бацька, ляці родны па астатніх сыноў, няхай Валерык з Аняй і Рыгор з Раяй бяруць дзяцей і да нас». «Мама, не трэба пасылаць тату», – зваўся Слава. «Я збегаю, пазваню Валеру, а ён заедзе па Рыгора». «От малайчына, Славік», – задаволена падміргнуў Миколай Рыгорович. «Выручаеш старога, я цябе зімой выручу. Як качагар на пенсіі, буду праязджаць качагарыць тваю печку і кацёл». Дамовіліся. Вясновая усмешка зіхацела на Славовым твары, і ён шмыгнуў званіць брату. Тая жнівеньская нядзеля, якая сабрала разам усіх Сцяпанавых, хто б мог падумаць, стала развітальнай для Славы. У сямейным застоллі ён з Ірай сядзелі на покуці на самым пачэсным месцы. Ім перападала найбольш увагі. Мелася ж на тое прычына. Слава перавёз жонку з Гомеля, урэшце разам жывуць, сёння як новыя заручыны. Слава адчуў пільную да сябе ўвагу бацькоў, братоў, сясцёр і, каб перавесці барджэй размову ў новае рэчышча, звярнуўся да бацькоў. «А як гэта вы знайшлі адзін аднаго? Ніколі не расказвалі нам». «А не пыталіся», – адрэзаў Миколай Рыгорович і весела зірнуў на жонку. «Раскажы, калі дзеці цікавіцца, ты вастрэйшая на язык». «Вастрэйшая, але ж у цябе спрыту хапіла ўгаварыць некалі». Стала весела ў хаце, і Феня Андреевна сапраўды адчула, што наступіў момант, калі трэба спавядацца перад дзецьмі. Яна падабрала пад грабянец пасівелыя валасы, правяла далонню па твары, як бы ацерла павуцінне маршчын, задумалася. Дзеці ведалі, маці вучылася ў дзяцінстве ўсяго 4 зімы, а расказваць умела, як па пісаным. «Вой, вой, деточки мои залатенькие», – пачала гаварыць Феня Андреевна, «ці вося тое было, аж проляцела ўжо 34 гадочки, зляцелі гадочки, як адна вясна. Во, сямейку якую згадавалі, 5 дзяцей, 3 нявестухны, 2 дзядзькі, 8 унукаў». Феня Андреевна абвяла ўсіх уважлівым позіркам, як бы пацалавала кожнага. Але ж каб зразумелі, як мы сышліся са сваім Міколам, трэба, каб уяўлялі нашу жытку пасляваенную. Ператрымцелі такое ліхалецце, 2 разы стаяла пад варожым прыцэлам. Феня Андреевна пачала шукаць насоўку, а Миколай Рыгорович, каб не звесці гаворку да слёз, падхапіў размову. «Пакуль маці паплача, я карацей вам згаманю». Пачалася вайна, а я кароў пасвіў, ляцяць самалёты, равуць страшэнна, пачалі бомбы кідаць, мы хто куды, з'явіліся немцы, нас усіх пад плот усадзілі, ходзяць з аўтаматамі, гергечуць, адпусцілі. У нашай сям'і 3 дзеўкі і я апошні, усе партызанам памагалі, яду насілі, бялізну мылі. Як вёску палілі, 370 чалавек спалілі, мы з маці ўцяклі да партызан. Пасля вызвалення пайшоў працаваць на чыгунку, аднаўлялі дарогу, паклікалі ў армію, служыў у артылерыі, адкатам гарматы ударыла, камісавалі. Вось тады і падкаціўся да Фені Казлоўскай. «Ну, перастала плакаць», – звярнуўся Миколай Рыгорович да жонкі. «Расказвай далей, а то я ўжо ўсё збалакаў, што знаў».
Я ж таксама, дзетачкі, смерці ў вочы глядзела, працягвала Феня Андрэевна. Вайна пачалася, а жыццё прадаўжалася. Пайшлі ў лес па ягады, у бок Галапузаўкі. Вёска называлася Сіняе мора, а дражнілі Галапузаўка. Галадьба балотная там жыла, а морам і не пахла. Ніхто мо з насельнікаў не бачыў, не ведаў, што гэта такое Сіняе мора. Павёў нас, дзятву, ў лес стары дзед, гадоў, моб, 80 яму стукнула. І быў той дзед увесь у салдацкім адзенні, у кірзавіках, пілотцы, гімнасцёрку падперазаў вяроўчынай, мо выменіў у якога вайскоўца. І дзед згорблены, згнюпіўся, на кавеньку абапіраецца, пра германцаў нешта баіць, з якімі страляўся ў першую імперыялістычную, нешта баіць. І раптам божухны, бачым, немцы за дрэвамі адзін каля аднаго. Прынялі, відаць, дзеда за вайскоўца і шухнулі па ім гранатай. Як вухкнула, мы ўсе пападалі і абмерлі. А як ачомаліся, немцы стаяць наўкол і нашыя ягады жруць, а шчэлепы іхнія ходырам ходзяць. Пайшлі недабіркі лупатыя далей ваяваць, а мы давай дзеда ратаваць. 4 дзяўчынак неслі аж да вёскі Рудка над Друццю. У мяне вельмі плячо балела. Дома агледзелася, асколак сядзіць. Уся вёска збеглася глядзець параненую, а сібірачка жыла ў нашым сяле Наброда адна. Узялася лячыць мяне травамі, прымочкамі і выгнала такі асколак. А дзед, павадыр наш, не вытрымаў ран, памёр. Болей у ягады не хадзілі. Ты, маці, баеш так, хоць з цябе кіно пішы, ты карацей. Раскажы, як я цябе абхітрыў. Уставіў сваё слова вясёлы Мікалай Рыгоровіч. Вой, тата, не падганяй маму, за ўсіх папрасіў Слава. Нам жа ўсё цікава. Калі яна яшчэ падахвоціцца прыгадваць? Праўда, тата, азваліся ўсе астатнія дзеці. Добра, добра, няхай расказвае, адказаў Мікалай Рыгоровіч. Яму самому хацелася слухаць, а рэплікай правяраў дзяцей. Цяпер, задаволены іспытам, ласкава зірнуў на жонку, папрасіў: «Расказвай, больш перапыняць не стану». Сонца зазірнула ў шырокае акно залы, у якой сядзелі ўсе Сцяпанавы, высветіла і без таго адкрыты твар Фені Андрэеўны. Дзеці ўбачылі яе павільгатнелыя спагадлівыя вочы, больш выразнымі сталі на твары маршчыны, якія спаласавалі лоб, і нават шчокі аселі пад вачыма каля вуснаў, як промнікі расколін на шкле ад удару каменьчыкаў. Колькі ж каменьчыкаў, камянёў шпурляе жыццё ў чалавека. Трывушчы вытрымлівае, прымае ўдары на сябе, каб меней засталося іншым. Слабы ўвіхаецца ад іх, шукае лягчэйшай жыткі, і пры першым выпрабаванні, як і незагартаваны метал, крышыцца, а то падае ў твань, з якой выкараскацца чыстым ужо немагчыма. Як жыве чалавек, так ён і змагаецца за жыццё, ці то сваё, ці то чужое. Дзеці Сцяпанавых, Валера, Рыгор, Святлана, Слава, Наташа ведалі, што маршчыны на тварах іх бацькоў не толькі прыкметы пражытых гадоў, а прыкметы клопатаў, турбот за іх здароўе, за іх жыццёвыя ўцехі. Вось чаму твар маці, высвечаны летнім сонейкам, падаўся цяпер надзвычай прывабным. Усе, апроч унукаў, якім раздольна гойсалася па ўсіх астатніх пакоях, з замілаваннем пазіралі на Феню Андрэеўну, чакалі яе новых расказаў. І яна адгукнулася на дзяціную просьбу. Вёску нашу канапліцу спалілі датла. Як вярнуліся на дварышчы, адшукалі цэлую адну місачку. Не было толькі чаго есці з яе. Жылі ў лясных зямлянках. Карова, якую выхапілі з пажару, стала нашай выратавальніцай. Ад яе грэліся, палягам побач, цёпленька, а малако раздавалі ўсім як лякарства, як ласунак. Вось так жылі, а немцам і то заміналі.
Наляцелі раз, сагналі ў гурт. Смерць на носе ў кожнага вісела. Ператрымцелі, перакалаціліся, дзеці ж, бабы, дзяды. Хто ж з імі ўзброенымі ваяваць стане? Аж не стралялі, пагналі акопы капаць. Дык нас там ледзь машкара не даканала. Толькі разагнешся, нахлыпам лезе ў твар. А то бамбіць пачалі нашы зямлянкі. Навошта мы ім спатрэбіліся? Але ж у страху вочы вялікія, палічылі нас за партызан. Адна бабка, смех ды і годзе, як гахне бомба, яна ад страху каўцель самагонкі. І так накаўталася, сядзіць і пяець. Мы ўсе смяёмся, забыліся хавацца. Так і перажылі бамбёжку. У пакоі к дарослым з віскатам уляцела дзятва. Валера Увіцька ўстыркнуў на патыліцу будзёнаўку, падскочыў да Мікалая Рыгоровіча. «Дзед, мы ў разведцы ловім бандытаў, ці не прабягалі тут?» «Не, не бачна. Яны на кухні, атрад, за мной!» І Віцька дзвякнуў ружом о падлогу, першым кінуўся ў бой. За ім пабеглі Андрейка, Люда, Дзяніска, Вераніка, Коля, а следам Славік, найменшы унук Сцяпанавых. «І мы вось так гулялі ў вайну і бандытаў», – прыгадаў Валера. «Чаму ва ўсіх дзяцей такія гулі?» – задумліва сказала Наташа. «Таму што войны і зло, колькі існуе чалавецтва, не пакідаюць людзей. І ў дзяцей ёсць такая гульня. А вырастуць, адзін сее зло, другі змагаецца са злом. Пачынаецца адвечная барацьба дабра са злом», – разважыў Слава. Усе паважліва слухалі яго, а ён звярнуўся да маці. «Прабач, мама, унукі перапынілі твой расказ». «Правільна, сынок, ідзе вайна паміж дабром і злом». Феня Андрэевна задумліва пазірала на дзяцей. «Хто на чыім баку, той у тым і войску. Адсюль і характар чалавека, і выхадкі яго. Хто пад хвартух хаваецца, і адтуль наровіць глымануць дармавы кавалак альбо укусіць прастака, дык чым бальней. А іншы чалавек кулю ловіць. Такія ў вайну найперш і гінулі. Але ж мой тата казаў, смелы 2 вякі пражыве, а трус задоўга да смерці гіне. Пераканалася ў гэтым у вайну, хаця і сама не ваявала». Феня Андрэевна прыпынілася, сабралася з думкамі. «Нам і пасля вайны хапіла бяды пад завязку. Бацьку ўзялі ў рабочы батальён, узводзілі цагельню ў Гомелі, ён і сям'ю перацягнуў туды. Жылі ў зямлянцы, бацькі, мамін брат і нас, малявак 4. Хадзілі па старцах. Пасля мяне старэйшую ўжо было 15 гадоў, выправілі зарабляць кавалак хлеба. Прыйшла да дырэктара цагельні, у бацькавай кухвайцы, прашуся, вазьміце на работу. Узялі б, кажа, але ў цябе рук няма. А во! Вытыркаю чырвоныя рукі з доўгіх рукавоў. Засмяяўся і уладкаваў, куды пашлюць. Цэглу падавала, гон трэзалі. А праз год, як падрасла, даверылі канваіраваць палонных немцаў. Дырэктар сказаў, пасылайце Феню Казлоўскую, яна смышлёная. Ідём утраіх у барак. Яшчэ адна сібірачка, цясляр і я. З ружжамі ідём. Я падцягваюся ў гору, каб выглядаць вышэй, канваір. 5 кіламетраў вядём тых немцаў на работу. Маліноўскай цяжка несці ружо, дык цягне яго па зямлі. Увесь прыклад стерла і затвор згубіла. За сталом дружна засмяяліся. А Мікалай Рыгоровіч, карыстаючыся паўзай, уставіў свае 3 грошы. «Ты, матка, ўсё-ткі бліжэй падходь да таго, як уцюралася ў мяне». «Вой, дзетачкі, раскажу вам і пра тое, як ваш бацька абкруціў мяне». З Гомеля мы пераехалі ў Рагачоў. Працавала я грузчыкам на камбінаце. Папуль муну зярна загружалі за змену. Адны дзяўчаты ў брыгадзе. Да цяжкасцей прылаўчыліся, але найбольшую крыўду мелі на танцах. Гуляем, бяжыць Касецкі і крычыць на ўвесь клуб: «Дзе мае грузчыкі? Вагоны падагналі!» Сорамна перад хлопцамі, ляцім гумавікі абуваць.
з-за гэтага перайшла працаваць на будоўлю. Вось неяк позна вяртаюся дамоў, а ў нас госці, Анюта Стралкова з сяльца і з ёй брат. Заначавалі, бо поезда не было. Знаёміць мяне з тым братам, Міколам назваўся. Не ўпадабала спачатку. Нейкі лапавухенькі, сарамлівы, адзежа на ім колам сядзіць. Феня Андрэевна зірнула на Мікалая Рыгоровича, ласкава пагладзіла па ласаватай галаве. Дачакаўся? Няхай дзеці ведаюць. Я же хачу, каб ведалі. Дык вось, дзеткі, раненька Мікола з Аняй паехалі ў свой сялец. На тым, думаю, і закончылася знаёмства. Аж вечарам вяртаюся дамоў, сядзіць у хаце Мікола, кажа, ножык забыўся, вярнуўся забраць. Пазірае на мяне спагадліва. Шкада яго стала, белы нейкі, відаць, што хворы. Пайшлі, кажу, хаця ў кіно зваджу. Назаўтра зноў прыцягнуўся. Мама аж здзівілася, ці не хоча гэты хлопец у нас застацца. А ён цалюткі тыдзень, дзень у дзень прыходзіў з сяльца ў горад, а пасля ціхі-ціхі сарамлівы, кажа, тыдзень адхадзіў, а цяпер давай пісацца. Цётка паглядзела і ідзі, кажа, за дзеравенскім не згінеш. Працаваць няўломак, совесны, відаць, не прападзеш. Шкада мне яго зрабілася, нейкі безабаронны, думаю, трапіць у якія негадзяшчыя рукі, накаўтаецца гора. Так і пагадзілася выйсці замуж. Яго якую сямейку займелі, сабе на радасць, людзям на ўцеху. Вот так, дзеці, а жаніцца, не вады напіцца, засмяяўся Мікола Рыгорович. Абхітрыў вашу матку. Хаця гарадскую прапіску займеў, ды было каму пасвіць рагачоўскіх кароў. Сямейнае застолле ў Сцяпановых заўсёды праходзіць цікава. Умеюць падрыхтаваць стол. Феня Андрэевна ведае мноства кухарскіх сакрэтаў. Быў такі выпадак, яшчэ жылі ў сваёй хаце, а пачаставала неяк суседа баршчом. Ён еў, аж вушы трашчалі. Такога, кажа, у сваім жыцці не спытваў. Прыводзіў жонку. Андрэевна, налей маёй маладзіцы, а то зварыць свінні не хочуць есці. Маладзіца не закрыўдавала, а дзякавала Фені Андрэевне за кухарскі урок. Наташа і Валерова Аня – прафесійныя кандытары. Выстаўляюць заўжды сваю прадукцыю. З вялікіх кубкаў п'юць чай, настоены на розных травах. Спіртное ў такім застоллі ставіцца толькі для прыліку, як кажуць, для падтрымання даўнейшых традыцый. Феня Андрэевна ганарыцца, што хлопцы яе да арміі не ведалі ні курава, ні гарэлкі. Тое нечаканае свята ў Сцяпановых, калі раптам сабраліся ўсе разам дзеці, унукі, нявесткі, зяці, запомнілася перш за ўсё успамінамі. Было весела, быў добры настрой, і бацька з маці прагаталі пра кожнага з дзяцей нешта такое, што ім уклеілася на ўсё жыццё, што пакінула след у памяці. Асаблівую ўвагу Феня Андрэевна ўдзяліла Славу, найменшаму з сыноў. Цяпер у яго шчаслівы перыяд. Урэшце Ірка закончыла вучобу, вярнулася ў хату гаспадыняй. Ёй глядзець сям'ю, выхоўваць сынка, дык няхай паслухае, якім спагадлівым рос яе муж. Адправіла Славу першы дзень у школу, расказвала Феня Андрэевна, і як усім дзецям дала і яму 20 копеек. Прыбягае з урокаў, свеціцца штомесячак маладзічок, падае коржык. Мама, гэта табе. Трымаўся мой сыночак, не з'еў ласунак, а прынёс дамоў. Мама, ты што-небудзь весялейшае прыгадай, а то ўсіх расчуліш, папрасіў Слава. Добра, сынок, прыгадаю весялейшае, як ты мяне ў кіно вадзіў. Быў ужо ў 4 класе. Аднаго разу прыходзіць, зазірае ў вочы. Мама, я табе сюрпрыз падрыхтаваў. Які ж, цікаўлюся, адзявай сукенку і пойдзем. Загадаў старэйшым рыхтаваць вячэру. Ідём па вуліцы, а ён зіхаціць увесь ад радасці. Падвёў пад кінотэатр, пабег, купіў білеты, а я яму:
цукерак слівавых. Селі ў трэцім радзе, ён і шэпча мне: «Ты, мама, толькі не крычы, бо кіно пра вайну, а то другія мамы палохаюцца і крычаць, тады дзеці смяюцца». Божухна, у мяне ледзь сэрца не абарвалася. Сядзела ціха. Добра, што цёмна ў зале, і ты, Славічак, не бачыў тады маіх слёзак. Толькі як выйшлі, сказаў: «Мама, ты прыстойна сябе вяла ў кіно». З гонарам ішоў побач. Кіно называлася «Сланечнікі». На ўсё жыццё запомніла. Феня Андрэевна трошкі памаўчала і дадала: «А яшчэ Славік паабяцаў мне тады: мама, як вырасту, куплю табе самую дарагую сукенку, паркалёвую». Нядаўна ездзіў у Маскву, пытаецца перад дарогай пра мой памер адзення. Кажа: «Не забыўся, мама, пра свой даўжок». А я смяюся: «Купіш толькі самую дарагую, паркалёвую». А ён во якую купіў, мне вельмі падабаецца. Феня Андрэевна прыўзнялася з-за стала, і ўсе як бы нанава ўбачылі яе абнову, маскоўскую сукенку з адкладным каўняром, сатканую з вясёлых узораў лугавых кветак, сярод якіх асабліва вылучаліся сінія валошкі пад колер яе вачэй. Сонца пасылала ў кватэру Сцяпанавых апошнія промні. Уключылі электрычнае святло. Рыгор узяў гітару. У сям'і ўсе ўмеюць іграць на гітары. Хацелі некалі набыць баян, але не сабралі грошай. Тады Мікалай Рыгоровіч купіў гітару. Давайце спачатку навучымся на дзешавейшым інструменце. У гэтым была сялянская мудрасць праверыць жаданні і здольнасці дзяцей. Гітару ўсе асвоілі, а далей пад усеагульны шум-бум пачалі актыўна асвойваць тэлевізар і магнітафон. Да іх у рацыянальнага і практычнага Мікалая Рыгоровіча свае адносіны. Гэтыя дзве музычныя скрыні могуць зрабіць чалавека разумовым гультаём, а гультайства горш за дэзерцірства. Таму ён вельмі любіць, калі сыны бяруць гітару. Бацька ведае любімыя песні дзяцей. «Давай, Рыгорка, свою, несёт меня течение сквозь запахи осенние». Рыгор праспяваў, перадаў гітару Валеру. Той настроіў струны на свой манер, пад сваю песню, зірнуў на сваю Аню і заспяваў: «Твои глаза сожгли меня на площади». Гітару перахапіў Слава. Усе ведалі яго любимую мелодию: «Речка быстрая, серебристая, по камушкам течет». Слава зірнуў на маму, на Иру, ледзь прыкметна ўздыхнуў і заспяваў новую песню: «Земля моя, я сын твоих берез, березки белые от бурь я уберег, чтоб вечно снились родине моей березовые сны». Жанчынам ад гэтай песні чамусьці захацелася паплакаць. Задуменным сядзеў і Мікалай Рыгоровіч. Глава 6. Ноччу не спіцца совам лупатым, ды зладзеем заўзятым. Не павінны б яшчэ спаць і вартаўнікі. Але большасць з іх людзі сталага веку, якіх пасля апоўначы морыць сон. Вартаўнік, кажуць, спіць, а служба ідзе. Апошнім часам іх выцісняе аўтаматычная варта. Ці надзейная яна? Не спіцца цёмначай закаханым, але ж для любошчаў яны шукаюць больш патаемныя мясціны, далей ад святла, людзей, забудоў.
Вось і застаюцца сіратлівымі ў начной цішы жаданыя аб'екты зладзеяў – магазіны. Асветленыя электрычнай лямпачкай, а то і не асветленыя, драўляныя ці каменныя, стаяць пад замкамі, павешанымі не ад зладзеяў, а ад добрых людзей. Стаяць пад вартай чысцюткіх нябесных зорак, пад даверлівым поглядам сумленных хат, у якіх спакойна спачываюць стомленыя за дзень людзі. Сівы, Вярзіла ўсё гэта ўлічваюць, яшчэ ў дзень наглядваюць ахвяру. Заходзяць у магазин, купляюць цыгарэты, хлеб, разглядваюць тавары. Можна, каб бавіць час, і зрабіць глыбейшую разведку, прымерыць касцюм, паліто, а тым часам вопытным зладзейскім вокам прыкінуць тавар. Можна з магазиншчыцамі пажартаваць, прыгледзецца, куды кладуць грошы, якія ёсць запасныя выхады. А яшчэ для зладзеяў каштоўнейшы аб'ект – даверлівы вясковы чалавек. Ён жа табе, незнаёмцу, раскажа ўсё чыста, дзе жыве магазиншчыца, калі прывозяць тавары, хто грузчыкам на складзе, яшчэ і паскардзіцца, што апошнім часам нерэгулярна дастаўляюць чарніла. І зладзей, пакуль на яго не надзенуць наручнікі, пакуль не паголіць пад нулёўку, знешне такі ж чалавек, якога можна сустрэць у любым паселішчы. Вельмі характэрных прыкмет у Сівога і Вярзілы не было. Ну, у Сівога сівыя валасы, глыбокія залысіны, дык у каго ж такой галавы не бывае. Праўда, магло ўзнікнуць пытанне, чаму зарана пасівеў. Але ж на гэта ў яго гатовы адказ. Работа цяжкая, шмат даводзіцца думаць, матляюся па камандзіроўках. Так ён растлумачыў цесцю Вярзілы. У Сівога на твары шрам ад шчакі да пераносся і працяг на барадзе. А хіба мала людзей са шрамамі, з калецтвамі? Сівы тлумачыць, што трапіў некалі ў аварыю, і яго можна пашкадаваць, паспачуваць яму. У Сівога бывае дзікі, як у ваўка, твар. Гэта калі ён схмурыць бровы і глыбока з-пад броваў пачнуць пазіраць круглыя злосныя вочы, тады шрамы на твары бялеюць і шараваты яго позірк спапяляе чалавека. Калі сівы ўз'юшыцца, на яго твары выступаюць дробныя чырвоныя плямкі, не як у звычайнага чалавека, калі ад хвалявання ўвесь твар ружавее. Сівы ў такіх выпадках робіцца рабым бела-чырвоным, але ж гэта ведаў толькі Вярзіла. А так першаму сустрэчнаму сівы мог падацца акуратным інтэлігентам, па густу касцюмчык на ім, гальштук, паважлівая сівізна на галаве і мяккі, як кажуць, падвешаны язык, які мог боўтацца ў любым накірунку размовы. Толькі вельмі часта яго гаспадар, відаць, ад няўпэўненасці сваіх довадаў, паўтараў адно і тое ж: «Панімаеце?» У Вярзілы бадай адна прыкмета. Высокі, аж пад 2 метры, боўдзіла. Нос на 7 рос, а дастаўся яму аднаму. Галава з шырокай лысінай. У народзе пра такіх кажуць разумны. Але пра целемкаватага Вярзілу так не скажаш. Бо які ж разумны чалавек кіне добрую сям'ю, спакойную работу і паедзе абіраць магазіны? І вось інтэлігент Сівы і волат Вярзіла прыязджаюць у пасёлак Ялізава. Ведаюць, нават воўк авечкі не хапае блізка ад таго месца, дзе жыве. Дзе жыве, там не рве. Ад Рагачова гэты пасёлак аж праз 2 раёны. Кінуцца, калі што якое шукаць злодзея з мясцовых, а яны тым часам на белым масквічы, як на надзейным вараным, ускочаць у Вярзіла ў бункер і пачнуць жлукціць каньяк, замочваць чарговую ахвяру. Магазін у Ялізаве яны аблюбавалі яшчэ ў дзень. Заходзілі, куплялі цыгарэты, напітак, прагульваліся па пасёлку. Ім надакучылі ўжо драўляныя вясковыя рухлядзі. Работа і страх той жа, а зойдзеш у магазін і няма чаго выбраць. Мала каўняроў норкавых, скураных пінжакоў, касцюмаў з замежнымі этыкеткамі, залатых рэчаў. Мала і грошай. Ну што гэта за навар 2-3 тысячы рублёў? Вось чаму даводзілася бедалагам узламваць за ноч не 1, а 2,
а то і 3 магазины. Надакучылай з каньяком вылаводзіцца, пляшкі толькі замінаюць у машыне, пачалі браць каністру. І ў магазинах запаўнялі яе зоркавым пітвом, вазілі ўсё роўна, што бензін. У пасёлку Ялізава прыкінулі, можна адхапіць тлусты кавалак. Магазин цагляны, 2павярховы, тавар якраз падвезлі. Рыхтаваліся на начную вылазку як ніколі, старанна і пільна. Удзень адпачылі ў навакольным лесе, засмажылі шашлыкі пад армянскі каньяк, варылі каву. І, відаць, быў час, калі сытыя і захмялелыя ляжалі на духмяным лясным покрыве і пра нешта малолі, пра нешта думалі. Няўжо не шавяльнулася ў галовах трывожная палахлівая думка: не тое робім, не тым займаемся. Злодзеі злодзеяць, робіць зло. Хто ж прымусіў іх рабіць зло? Хто навучыў? Адкуль іх зло? На каго? Што б цікава рабіў Сівы, каб нехта ўварваўся ў яго цяпліцу, пазразаў на ўсіх 48 метрах квадратных гвоздзікі і сказаў: не блытайся, Сівы, гэта маё. Што б рабіў Вярзіла, каб нехта ўляцеў у яго дварышча, зняў мотор з масквіча і пры гэтым папярэдзіў яго: не лезь не ў сваю справу. А яны ж, Сівы і Вярзіла, кожную ноч залазілі ў магазины, у якія анічоганькі за ўсё сваё жыццё не паклалі, каб браць, прысвойваць, грэбсці ўсё, што пажадае іх нахабная душа. Адкуль жа падхапілі гэту нахабнасць, калі займелі прагу да зла? Зладзеямі ж не нарадзілі іх маці. Яны не хацелі бачыць сыноў гэткімі. Значыць, яны зрабіліся зладзеямі. Пачынаў, кажуць, з гурка на чужым гародзе, а скончыў канём у чужым хляве. Ты ж, Вярзіла, шафёр, знаеш, што без тармазоў нельга ехаць на машыне, яўная пагібель. А хіба можна жыць без тармазоў? Няўжо тваімі тармазамі не маглі стаць дзеці, жонка, памяць па нябожчыках маці і бацьку? Няўжо ў цябе, Сівы, настолькі засівела душа, абрасла мохам, што забыўся пра дзяцей, жонку, адзінокую старэнькую маці і сам палез паміж молатам і кувалды? Што ж дапамагло чорту сабраць да кучы Сівога і Вярзілу? Відаць, памагатамі падручнымі ў нячысціка былі эгоізм, лянота і прагнасць. Эгоізм робіць чалавека хваравіта ўлюбёным у сябе, неапраўдана высока ўздымае паганца над усімі астатнімі людзьмі, адкуль яму здаецца, што ўсе астатнія ў параўнанні з ім нішто, мурашы, чарвякі. Пачуццё салодкага эгоізму Сівы і Вярзіла адчулі яшчэ змалку. Вітька – адзінае дзіцё ў сям'і, а Віктор – адзін сын сярод 4 дачок. Безумоўна ж, у бацькоў яны былі ў пашане. Сляпая любоў парадзіла эгоізм. Лянота душы параджае ляноту фізічную. У Сівога і Вярзілы лянота душы пачалася з апошнім школьным званком. Пра высокія матэрыі не думалі, залішніх хваляванняў да сябе не падпускалі. Лянота матухна штурхала браць і спажываць гатовае, што дрэнна ляжыць. Яна не адпускала думкі далей чэрава і кішэні. А клопаты пра поўныя пад завязку чэрава і кішэню парадзілі ў іх звярыную прагнасць. Эгоістычная лянотная прагнасць далёкай спажывы прывялі Сівога і Вярзілу жнівеньскай цёмнай ноччу ў пасёлак Ялізава да 2павярховага магазина. «Ну што, Віктор, пара!» – зашипеў Сівы. «Я гатовы, Вітька». Яны вылезлі з масквіча ў рабочых спяцоўках, касцюмы пакінулі ў машыне на вешалках. На работу ж выпраўляюцца, а не проста ў магазин. Сівы памацаў маузер, паправіў яго ў кішэні, прыхапіў 2 гаспадарчыя мяхі, куды складваць, пажартаваў: «Тавары паўсядзённага попыту». Вярзіла ўзяў стары школьны партфель з інструментамі, агледзеліся. Пасёлак спіць. Ні ў адной хаце не гарыць святло. Цішыня. Да гэтага на іх рахунку было ўжо звыш 10 магазинаў.
Яны навучыліся разумець адзін аднаго без слоў. Варыянтаў залезці ў магазин столькі, колькі магазінаў. Можна распілаваць дужку замка, можна падколупнуць манціроўкай прабой, можна залезці праз акно, папярэдне адключыўшы святло і сігналізацыю. Глуздамі шавяліў Сівы, мускуламі Вярзіла. Злодзей не лічыць, як крадзе. Але вядома, што той ноччу яны ўзялі тавары ў грошай на агульную суму 12 345 рублёў. І ўсё б скарысталі, каб не міліцыя. Не спяць хлопцы ў сініх пагонах. Яны салдаты народнага сумлення, добраахвотна надзелі на сябе міліцэйскую форму, каб змагацца са злом і з тымі, хто робіць, вытварае зло. Не спіцца ім, і яны адчайна выходзяць на любую дарогу і сцяжынку, па якой паўзе рухаецца зло. Сівы і Вярзіла пасля элізаўскага магазина займелі гарбы, што ў гімалайскіх вярблюдаў. Спехам паднеслі поўныя мяхі да машыны, упіхнулі іх туды. Вярзіла ўціснуўся за руль, Сівы побач на камандзірскае крэсла. «Мотор, Віктор!» Задаволены Сівы штурхнуў пад бок Вярзілу. «Ёсць мотор, мой капітан!» Весела адгукнуўся Вярзіла і націснуў на стартер. Машына паслухмяна завялася і пакацілася па шашы. «Эх, і калупнулі сёння!» – пацёр рукі Сівы, зірнуў праз акенца на зорнае неба, мармытнуў: «Гарі, гарі, моя звезда!» «Рана птушачка заспявала!» – азваўся ўстрывожаны Вярзіла. «Нам нехта на хвост сеў!» Сівы рэзка павярнуў галаву назад, паўзіраўся секунду, крыкнуў: «Лягавыя!» Яшчэ праз хвіліну яны ўжо дакладна ведалі, што міліцэйская патрульная машына насцігае менавіта іх, гоніцца за імі. «Віктор, выціскай усё, што можна! Спадзяванка толькі на мотор!» Сівы дастаў маузер з унутранай кішэні, спытаў: «Ствол пры табе?» «Ты што, Вітька, я ж з ім больш сплю, чым з жонкай!» На тым іх размова закончылася. Вярзіла выціскаў усе духі з масквіча, а Сівы нястомна сачыў за міліцэйскай машынай. Яны трымалі яе на пэўнай адлегласці. І можна было б выслізнуць, каб не раптоўная бяда. На вялікай хуткасці Вярзіла не справіўся з кіраваннем, машына шмарганула ўправа, і яна з лёту ўрэзалася ў цэментавай слуп электрасеткі. Пад скрыгат і віскат, грукат і трэск Сівы і Вярзіла выскачылі з масквіча і кінуліся ў прыдарожны лес. Цёмны бор праглынуў і схаваў злачынцаў. У разбітай машыне засталіся ўкрадзеныя ў магазине рэчы, дакументы шафёра і пасажыра, іх касцюмы, недапіты каньяк. Сталі вядомы прозвішчы зладзеяў, засталося іх затрымаць. А тым часам Сівы і Вярзіла далёка ўжо ад Ялізава, асірацелыя, без мотора, але са стваламі і пачкамі грошай, без касцюмаў, але ж і не голыя, у рабочых спяцоўках, абдумывалі свае планы. Выйшлі пакуль сухімі, не лічачы пераломанай ключыцы ў Вярзілы. «Забурыліся, Вітька!» – разгубіўся Вярзіла. «Жывымі закопвацца не станем!» У голасе Сівога металічныя ноткі. Ён закурыў. Маўчалі. Хавалі адзін ад аднаго спалоханыя твары і вочы. Ліхаманкава абдумвалі новыя планы. «Трэба недзе пераседзець», – вырашыў Сівы. «Дарогі дадому адрэзаны. Кур без нас падояць». «У мяне тут», – нясмела азваўся Вярзіла. «Што ў цябе тут, Віктор?» – учапіўся за словы Сівы, як тапелец за саломінку. «Думай, пакуль не залыганы. Мясцовасці людзей ты тут лепш ведаеш. Баба адна пад Рагачовым жыве. Макрыззя з нас навыкручвае. Не павінна. Яе самую круціць. Любіць дармавую гарэлку і вольных казакоў. З кім жыве? Маці старэнькая і сын школьнік. Піянер не закладзе?» Сівы злосны, як звер. «Папросім!» У голасе Вярзілы таксама з'явілася злосць, і гэта спадабалася Сівому.
Ну што ж, вусы, чэсць, а барада ў казла ёсць. Вядзі. Вярзіла, прытрымліваючы левае плячо, пашлёпаў уперад, як арыштаваны. Ззаду плёўся сівы штохвілінны, блізка ў воўчымі вачыма з боку ў бок, прыслухоўваўся, лавіў сваімі адтапыранымі штолакатары вушамі малейшыя падазроныя шумы. Ішлі лесам, балотамі, як звяры. Абыходзілі паселішчы, міналі людныя месцы, дарогі. Злосцю кіпелі абодва. Мо таму, што трэці дзень, як перасталі красці, а мо таму, што параненыя. Дык хто ж вінаваты, што яны самі далучылі сябе да звяр'я? Хацелі на чужым горы пабудаваць сваё шчасце, спатыкнуліся, асечка. А што далей? Ты ж сівы майстар на прымаўкі. Няўжо забыўся? Хочаш прапасці? Навучыся красці. У лихадзеяў заставалася адзіная дарога да правасуддзя. У іх быў адзіна правільны выбар – здацца, пакаяцца, атрымаць па справядлівасці за свае прадзелкі і паспрабаваць хаця б пад старасць узяцца за розум, не ганьбіць сваіх дзяцей. Не. Сівы і Вярзіла ўпарта шукалі дарогу на Марусіна, у ціхую непрыкметную вёсачку пад Рагачовым. Жывой надзеяй свяцілася для іх сялянская хата, калі не з мяккай пярынай, то з саламяным гарышчам, калі не з армянскім каньяком, то з самагонкай. Адаспацца ад бяссоннай начной работы, залячыць Вярзілу ключыцу, агледзецца, а там шукай слядоў на вадзе. З такой надзеяй Сівы і Вярзіла выйшлі з лесу і агародамі пакіравалі ў расчыненую брамку. Браўся на зорку хмурны жнівеньскі дзень. Глава 7. Пакідае сонца зелень у даліне, ветер перашумы, а дождж ручаіны, лес птушыны гоман, горы гром лавіны. А што я на свеце па сабе пакіну? Максім Танк. Начальнік міліцыі Бойка трывожным позіркам абвёў супрацоўнікаў і спакойным, як заўсёды роўным голасам паведаміў: «Таварышы, толькі што атрымана экстранная інфармацыя. У Магілёўскай вобласці ля пасёлка Ялізава знойдзены разбіты масквіч. У ім накрадзеныя ў магазине тавары на вялікую суму. Зладзеям удалося схавацца. Праверкай устаноўлена, уладальнік машыны Рагачовец працаваў шафёрам, цяпер лічыцца памочнікам кінамеханіка. У дадзены момант дома адсутнічае. У сям'і жонка, 2 дзяцей-школьнікаў». Падпалкоўнік зрабіў паўзу, даючы супрацоўнікам самім ацаніць сітуацыю, а пасля сказаў галоўнае: «Загадваю ўсім патрульным парадам, усім службам, усім участковым інспектарам праявіць высокую пільнасць. Злачынцы могуць з'явіцца ў нашым раёне, калі не ў самім Рагачове, то ў яго наваколлі. Напэўна ж будуць шукаць, дзе адсядзецца. Па почырку падобна ваўчугі. Магчыма, на іх рахунку і папярэднія нераскрытыя кражы. Будзьце максімальна уважлівымі. Любыя звесткі тэрмінова перадавайце ў аддзел». Сцяпанаў, як і ўсе яго таварышы, атрымаў здымкі зладзеяў. Акінуў вокам: мардзелі тлустыя, нахабныя, дзесьці ж бавяцца. Паклаў здымкі ў папку, выйшаў на вуліцу. Расходзяцца, развітваюцца хлопцы. У кожнага свой участак, нібыта свая дарога, а клопат адзін. Каб вось гэта зіхатлівая сонейка, якое узнялося над Рагачовым, радавала людзей, каб ім у ахвоту працавалася, смяялася, любілася.
Вячаслаў і не прыкмеціў, як задумаўшыся, выйшаў на вуліцу Леніна і пакрочыў у бок гандлёвага цэнтра. Зазірнуў на хвілінку да бацькоў, вырашыў. Ішоў і любаваўся зялёным горадам. «Я веру, жыццё закрасуе на гэтай палітай крывёю зямлі», напісаў некалі Алесь Жаўрук. Вось ён, сучасны горад-прыгажун. Справа сквер, а ў ім курган славы. Там і ён з Ірай, як распісваліся, паклаў чырвоныя ружы, даў маўклівую клятву. «Зямлю, што забыта гарачай крывёй, мы пільна вартуем, сябры». Узяў жонку сваю вясну на рукі і лёгка панёс у вясельную машыну. Цяпер ён у форме і з папкай у руцэ ішоў міма кургана. У сэрцы ажыў незабыўны студзеньскі дзень. Гуляла на іхнім вяселлі неўтаймоўная мяцеліца, а аркестрам вятроў кіравала сама завея. Вяселле атрымалася вясёлае. Сцяпанаў кінуў яшчэ адзін позірк на курган славы, за ім сквер, раздольныя лугі і Дняпро. Новая думка паласнула сэрца. Няўжо ж хлопцы гінулі за тое, каб Гедота зноў станавілася на ногі? Дык вось што найбольш крыўдна. Гедота дамашняга гатунку. Дзесьці ж залезлі ў шчыліну клапы, сівы і вярзіла, адседжваюцца, пакуль сытыя, а пасля зноў будуць шукаць, дзе б крыві напіцца. Вячаслаў выстукваў абцасамі па асфальце роўныя крокі. Яны адбіваліся ў яго сэрцы. Адчуў, гатоў вось такім жа ўпэўненым крокам ступіць насустрач любой бядзе, гатоў цаною жыцця споўніць свой доўг перад прысягай. І яшчэ адчуў, як хораша ў міліцэйскім кіцелі. Сама форма прымушае быць падцягнутым. Хіба ж зразумеюць яго людзі, калі міліцыянер будзе ісці непаголены, з-пад фуражкі з кукарды будзе выбівацца лахматая непамытая чупрына, гальштук скамечаны, штаны неадпрасаваныя, а чаравікі брудныя. Вячаслаў аж скалануўся ад такога ўяўлення. Форма знешняя патрабуе адпаведнага ўнутранага зместу. З раўнадушным і абыякавым сэрцам, з абмежаванай разумовай лянотай хіба можна весці барацьбу за чысціню і прыгажосць жыцця? Безумоўна ж, не. І вельмі крыўдна чуць у адрас міліцыі незаслужаныя нараканні, калі людзі блытаюць строгасць і патрабавальнасць з грубасцю, настойлівасць з прадузятасцю, а акуратнасць ва ўсім з педантычнасцю. Гэта толькі знешне можа падацца, што міліцыянеры, асабліва калі яны разам падобныя адзін на другога, у аднолькавай форме, што з канвеера. У кожнага ж, безумоўна, свой характар, свае здольнасці. У галоўным яны аднолькавыя, сваёй адданасцю і вернасцю службе. Нават бескампраміснасцю адзін да аднаго, калі ў нечым парушаюцца па нявопытнасці, канешне, нейкія статутныя патрабаванні. Быў выпадак і са Сцяпанавым на першых кроках службы. Паступіў сігнал, сын крадзе ў маці грошы. Вячаслаў выклікаў яго ў аддзел. Бычкоў, так назваў сябе сямейны злодзей, выкручваўся, адпіраўся, як толькі ўмеў. У маладога участковага, які ўнутрана пераканаўся ў хуліганскіх дзеяннях Бычкова, не хапіла вытрымкі, такту, і ён абазваў яго злодзеем, павысіў голас. Сведкі гэтага недазволенага прыёму, вопытныя міліцыянеры Жаркевіч і Сарокін, як пайшоў Бычкоў, зрабілі заўвагу Сцяпанаву. Нельга, Вячаслаў, абзываць чалавека, пакуль не даказана. Як жа, абурыўся Сцяпанаў, во напісана, украў. А хто пісаў, з якім намерам? Можа, і правільна напісана, але ж трэба праверыць заяву. Усе нашы абвінавачванні да грамадзян павінны быць доказна абгрунтаванымі. Вось Бычкоў можа паскардзіцца, і ты акажешся вінаватым, што аблаяў злодзея. Так і здарылася. Сцяпанава абмяркоўваў суд афіцэрскай чэсці. Маладому участковаму паставілі на від, папярэдзілі. Той суд стаў для яго добрым урокам.
З'явілася яшчэ большае жаданне авалодаць майстэрствам міліцэйскай службы. Думкі імкліва насіліся ў галаве Вячаслава. То адкручвае кадры мінулых дзён, то праектуе будучыя падзеі, то засяроджвае ўвагу на імгненных сітуацыях, якія, схопліваючы вочы, тут жа перадаюць для ацэнкі ў мазгавы цэнтр. Вось толькі што вочы Сцяпанова ўхапілі шыльду магазіна «Калі ласка», міма якога праходзіў. І адразу ж мозг зноў вярнуў яго да думак пра сівога і Вярзілу. Якое нахабства трэба мець, каб узнікла жаданне не ўвайсці магазін, а ўлезці, узламаўшы дзверы, не купіць рэч, а ўзяць, прысвоіць за проста так, таму што захацелася. Дзікунства, вар'яцтва. Усё гэта несумяшчальна з паводзінамі нармальнага чалавека. У памяці ўсплыў выпадак школьных гадоў, мо ў 3 класе быў ці ў 4. Танька паскардзілася на яго настаўніцы. «Славік маю ручку забраў, мне няма чым пісаць». «Не браў я, Соф'я Михайлаўна». Усхваляваны вярнуўся дамоў, расказаў маме. Яна пільна зазірнула сыну ў вочы, сказала: «Веру, Славік, не браў. Але каб танцы не было крыўдна, мо праўда няма чым пісаць, занясе ёй заўтра ўсе нашы лішнія ручкі. Няхай выбера сабе». Ручак у хаце набралася звыш 10. Панёс іх Славік у школу і на першым жа уроку падняў руку. «Соф'я Михайлаўна, прынёс танцы ручкі, няхай выбірае, якую захоча. Бяры, Таня». Дзяўчынка зачырванелася, апусціла галаву, усе пачулі яе сарамлівае прызнанне. «Я знайшла сваю, у парце ляжала. Прабач, Славік». Цяпер ішоў па тратуары міліцыянер Сцяпанаў і з вышыні гадоў асэнсоўваў паводзіны людзей. Можа, з украдзенай школьнай ручкі пачынаецца будучы злодзей. Не злавілі, давай паспрабую сцібрыць яшчэ што. І пайшло, пакацілася. Чалавек убіраецца ў зладзейскую адзежу і не падазрае на пачатку, што яна арштанская, шэрая, у шырокую палоску. Камсамолец Сцяпанаў убачыў у жыцці раўнадушных работнікаў, сонных вартаўнікоў, службоўцаў, якія згубілі пільнасць, нахабных хапуноў і несуноў, беспрабудных п'янтосаў. Іх ратазействам якраз і карыстаюцца зладзеі, хапаюць, грабуць, ломяць. Вячаслаў Сцяпанаў надзеў на сябе форму міліцыянера, каб змагацца з непарадкамі, з балячкамі нашага самага справядлівага грамадства ў свеце. Да такой барацьбы за справядлівасць падрыхтавалі сумленныя бацькі. Жыццёвыя прынцыпы загартаваў нястомны ленінскі камсамол. Не ў прыкмет Слава падышоў да дома, у якім жывуць бацькі, пазваніў у кватэру, адчыніў бацька. «О, Слава, праходзь, родны!» Мікалай Рыгорович ад радасці не знаходзіў слоў, не хаваў, што Славу найбольш шануе і паважае з усіх сыноў. Нейкі ж ён надта душэўны ўдаўся, умее адразу зазірнуць у глыбіню чалавека, у самыя патаемныя яго схоўні. «Ты адзін, тата?» «Ага», маці пацягнулася на базар. «То і добра, у нас мужчынская размова». «Што здарылася?» Слава дастаў з карычневай папкі фотакарткі зладзеяў. «Мо ведаеш, каторага з іх?» Мікалай Рыгорович падышоў да акна, пільна паўзіраўся, адну картку паднёс бліжэй да вачэй. Гэты во з шырокай лысінай рагачоўскі жывёлавод. Краў цялят, парасят, сядзеў у турме. А што? А тое, тата, што іх шукаем цяпер. Абабралі некалькі магазінаў. От паскуды! Самай моцнай сваёй лаянкай адгукнуўся Мікалай Рыгорович. Іх злавіць і драць скуру стужкамі ды соллю пасыпаць. Што ўдумалі? Пакаранне, тата, вызначыць суд, а размова між намі. Добра? Ужо ля парога Слава павярнуўся да бацькі, яшчэ раз папрасіў: «Маме не прагаварыся, а то спаць не будзе». «Добра, добра, тайны ўмею захоўваць, не балабоцька». Вячаслаў зачыніў дзверы і нейкі час, ідучы зноў па той жа вуліцы ў аддзел міліцыі, думаў пра бацьку.
Перад вачыма стаяў адкрыты і чысты, як само сумленне, яго твар. Усё жыццё гаротнік петаваўся, інваліднасць дазваляла працаваць пастухом, вартаўніком, качагарам. Усюды праяўляў сваю чэснасць, чаму вучыў і дзяцей. Будаваліся ўсё жыццё, а ён знаходзіў час упрасіць у суседа каня і навучыць сыноў ездзіць вярхом. Лічыў, не мужчына, калі не сядзеў на кані. А то купіў кожнаму веласіпед і вучыў катацца. Пазней прыкаціў у двор мапед. Павёў дзяцей на аэрадром, дзе зрэдку садзіліся санітарныя самалёты і да ночы асвойвалі матор. Падбухторыў зрабіць турнік, гойдалку, шпакоўні. Купіў балалайку, і вучыліся ўсе іграць. Купіў касу, і вучыліся ўсе касіць. Навуку за плячыма не насіць, яго любімая прымаўка. Кожны з дзяцей пабываў у яго пад паскам. Ён пастараўся перадаць ім хараство зялёнага дрэўца, палявой кветкі, птушынага гняздзечка, мурашынага каралеўства. Вячаслаў з гонарам і ўдзячнасцю думаў пра мудрую бацькаву навуку. Яна дапамагае цяпер у міліцэйскай службе, спатрэбіцца і ў выхаванні свайго Славіка. Дзякуй, бацька. Каля аддзела міліцыі Сцяпанаў завёў свой матацыкл і выехаў на ўчастак. Пачынала парыць. За Дняпром збіраліся калматыя хмары. Ад ракі ціха ветрала. Пыльныя дарогі прасілі ў дажджу паратунку. Асфальт і той увамлеў ад спякоты. Не патрэбен дождж толькі вяскоўцам. У іх гарачая пара, жніво, якога чакалі цэлы год. Кожныя працавітыя рукі на ўліку. А ён, Сцяпанаў, едзе шукаць зладзюг. Дзесьці штуляюцца, жыруюць лежані. Начальнік міліцыі правільна зазначыў, могуць прыцягнуцца ў наваколлі Рагачова. Можа і сядзяць дзе-небудзь на ўчастку у адной з 49 вёсак. Натрапіць на садоўніка, які замахваўся на яго сякерай, і той паслухмяна будзе насіць ім гарэлку з магазіна. І шалёна будзе вартаваць іх спакой. Трэба ўсіх віхлястых аб'ехаць. А для пачатку Вячаслаў вырашыў пабываць у сельсаветах, яшчэ раз пагаварыць з работнікамі, якія дасканала ведаюць кожную сям'ю. Абавязкова наведацца ва ўсе магазіны, праверыць сігналізацыі, паставіць хімулоўнікі, правесці з прадаўшчыцамі прафілактычныя гутаркі, настроіць на пільнасць і большую адказнасць у працы. Адначасова правяраў заявы, скаргі. Не прапускаў аніводнага парушэння. У майстэрнях калгаса «Ленінскае жыццё» рамантаваў матацыкл. Улятаюць на дварышча на матацыкле 2 хлюсты, расхлістаныя і без шлемаў. Вячаслаў хуценька працёр рукі і да іх. Участковы інспектар Сцяпанаў прадставіўся і папрасіў: «Прад'явіце дакументы». «А што мы парушылі? Чаму карыстаецеся матацыклам без шлемаў? А мы ж не ў горадзе. Заскочылі сюды на хвілінку». «Значыць, у горадзе парушаць правілы нельга, а ў вёсцы можна?» Вячаслаў праверыў дакументы, ўсё ў парадку. Але яго абурылі легкадумныя адносіны маладых матацыклістаў да сваіх абавязкаў. Дык вось, таварышы, каб з гэтага дня заўжды помнілі, што правілы дарожнага руху ў нашай краіне адзіныя на ўсіх дарогах. Выпісваю вам штраф. Участковаму немагчыма было пярэчыць. І не толькі таму, што ён ахоўнік парадку, амо найперш таму, што меў адкрыты і даверлівы твар, вочы сумленныя, чыстыя, як гаючая крыніца, голас мяккі. Яго знешняя падцягнутасць і ўнутраная сабранасць, аргументаванасць і лагічнасць довадаў заўсёды стрымлівалі парушальнікаў ад гарачнасці. Жылі, безумоўна, на ўчастку свае садоўнікі, але і да іх непадступных натур Сцяпанаў цярпліва падбіраў ключы. Пасля наведвання дварэцкага сельсавета і сельмага Сцяпанаў паехаў у новую вёску да рыбакоў, якія скардзіліся, што нехта прабіў іх лодкі. Людзі часта бываюць на прыродзе, мо бачылі, сустракалі незнаёмцаў. Але і ў іх Вячаслаў не ўзяў жаданай весткі. Падлічыў, аб'ехаў 9 вёсак.
Мільгалі ў памяці аднолькавыя твары, хаты, дарогі. Слядоў сівога і вярзілы не намацваў. Мо яны мінулі яго ўчастак? А мо дзе-небудзь у астатніх 40 неправераных вёсках? У бліжэйшыя дні трэба абавязкова праехаць па іх. І, відаць, заняцца толькі пошукамі небяспечных злачынцаў, а не так, як сёння, займаўся адразу ўсімі справамі участковага. Вечарэла. Сцяпанаў павярнуў матацыкл на Рагачоў. Ён ахвотней бег дамоў. Відаць, прытаміўся па ухабістых пасялковых дарогах. Некалькі разоў, як чалавек ад вялікай задышкі і натугі захлёбваўся, заглухаў. Даводзілася чысціць свечы, прасіць гаручага ў калгасных механізатараў. Славу часам здавалася, што матацыкл навучыўся слухаць толькі яго. Хацеў адзін трактарыст завесці, адно мазалі намуляў. Здалёк прыкмеціў агністы горад. Палымнеў у вячэрнім сполуху заходзячага сонца. Сэрца затахкала ў такт матору. Якая асалода! Ён зараз будзе ў сваім драўляным доміку са сваёй жаданай Ірай, са сваім сынам. Слава паддаў газу і праз колькі хвілін уляцеў у пасёлак касманаўтаў на сваю ціхую вуліцу. У рабочым пасёлку, дзе жыве Сцяпанаў малодшы, усё адмысловае, дыхтоўныя дамы, пераважна цагляныя, з прысадамі і маладымі дрэўцамі наўкол, роўныя вуліцы, як пад лінейку, і ці не ўсе яны выходзяць на адзіную плошчу, на якой магазін і аўтобусны прыпынак, важныя аб'екты пасёлка. А галоўная адметнасць у тым, што тут усё касмічнае. Пасёлак касманаўтаў, магазін «Космас», вуліца, дзе жывуць Сцяпанавы, носіць імя славутага беларускага касманаўта Пятра Клімука. І сабака ў іх Венера. Дзядзька Ахрэм падарыў шчанюка, а Слава даў клічку. Вось цяпер Венера ветліва сустрэла гаспадара. І пакуль Слава закатваў матацыкл у двор, яго выйшла сустракаць уся сям'я. «Татка, татка!» – перашком пакаціўся да матацыкла хлопчык з пшанічнай галоўкай. «Сынок мой!» – Слава кінуў матацыкл, падхапіў Славіка і на выцягнутых руках падкінуў угору. «Касманаўцік мой! Будзеш касманаўтам? Паляціш на ракеце?» «Не, татка, я буду міліцыянерам, як ты. Хачу на тваім матацыкле ездзіць». «Усім даводзіць, што стане міліцыянерам», – пацвердзіла сынава жаданне Іра. Слава апусціў сына на зямлю, абняў жонку. «Добры вечар, моя любая». «Зачакаліся. Я ж ведаю, родная, вашым чаканнем натхняюся і жыву». «А ў нас госць», – пахвалілася Іра. «Твой брацік Рыгор, кажа, падарунак нам прынёс». «О, паэт Рыгор наведаў нашу абіцель, мо вершы новыя склаў. Пайшлі ма ў хату». Браты шчыра абняліся, падужаліся. Рыгор, хаця і вышэйшы за Славу, і старэйшы на 3 гады, але пачаў прасіцца: «Пусці, браток, ну здаровы, адны мускулы». «Што ж ты думаў, Рыгор, трэніруемся рэгулярна, як і ў арміі, гатоўнасць нумар 1 да любых выпрабаванняў». Іра заўсёды зайздросціла моцнаму сяброўству, якім аб'яднаны браты Сцяпанавы. У іх увогуле сям'я дружная, адзін за аднаго гароі, адны ў іх і радасці, і беды. А братоў Валеру, Рыгора, Славу да таго ж моцна з'яднала служба ў арміі. Так здарылася, усе ўтрох служылі ў славутай чырвонасцяжнай дывізіі. У розныя гады толькі, адзін аднаму перадаючы эстафету. Да ўсіх іх ездзіла ў часць мама. Прывозіла дамашнія ласункі, сухарыкі, пячэнне, цукеркі. Хлопцы вельмі рыхтаваліся да яе простага і ў той час складанага пытання: «Як служыш, сынок?» «Табе не сорамна за мяне, мама». А вынікам такіх адносін да службы сталі падзякі камандавання. Вячаслаў меў падзяку за ўмелыя і рашучыя дзеянні, ініцыятыву, знаходлівасць, праяўленыя на вучэннях. І Феня Андрэевна з Міколам Рыгоравічам атрымалі падзяку за сына Славу ад камандзіра часці гвардыі падпалкоўніка Варанога. У сваім пісьме падзяцы ён пісаў:
Паважаныя бацькі, камандаванне і палітычны аддзел удзячны, што вы выхавалі ў сваім сыне добрыя якасці, смеласць, справядлівасць, працалюбства і фізічную вынослівасць. Будучы на вучэннях, ваш сын праявіў вялікую сілу волі, смеласць і мужнасць, за што адзначаны камандаваннем. За службу ваш сын мае 12 заахвочваннем. Можаце ганарыцца сваім сынам. У арміі Вячаслаў навучыўся рамантаваць тэлевізары, магнітафоны. Стаў прыгожа маляваць, авалодаў разьбой па дрэву, чаканкай па металу. Са службы маме прывёз падарунак чырвоныя тюльпаны з арганічнага шкла, а тату драўлянае пано, на якім выразаў былую хату на Камуністычнай. Усе армейскія гады Слава не ленаваўся пісаць пісьмы бацькам, братам, сёстрам. Рыгора нязменна прасіў: «Дарагі братик, прышлі свае вершы і кніжкі якіх-небудзь паэтаў, толькі добрыя шлі, і я тут буду вучыць вершы на памяць, добра?» Рыгор старанна выконваў просьбу брата. Так Слава полюбіў паэзію Янкі Купалы, Якуба Коласа, Максіма Танка, Роберта Раждественскага, сваіх землякоў-паэтаў, загінуўшых на фронтах Вялікай Айчыннай вайны, Алеся Жаўрука і Міколы Сурначова. Многія з іх вершаў ён часта чытаў на памяць. Сёння Слава вельмі ўзрадаваўся братаваму прыходу, ведаў, Рыгор абавязкова пачытае новыя вершы. Іх любіць і Іра, нават сама спрабуе складваць. А гэта ж найдаражэйшы гасцінец ім. Яны селі вячэраць, пілі чай, і Рыгор напеўным душэўным голасам выдаў свае здабыткі творчасці, перад гэтым кінуўшы жартоўную рэпліку. Выступае нікому пакуль невядомы сямейны паэт Рыгор Сцяпанаў. «Отчизна моя, мой край бесконечный, со мною ты всюду, со мною навечно. На бойкой дороге, на узкой тропе в душе сохраню я твой взор и напев. И все мне тут мило, плакучие ивы, дубы вековые, пролески лесные, знакомые звуки и мамины руки. Отчизна родная, с тобой навсегда я, и нет мне дороже отцовского края, родимой земли». Рыгор замоўк. Маўчалі ўсе. Нават маленькі Славік таямніча пазіраў на дзядзьку. У яго вершы ён не ўсё зразумеў, але ўлавіў прыемную напеўнасць, як у калыханцы, і гэта спадабалася яму. Усе чакалі працягу, і Рыгор сарамліва ўсміхнуўся. Яшчэ адзін вершык кароценькі, без назвы, але пра каханне. «Если нам не спится, если май нам снится, а листва золотая что-то напевает, значит, это вновь к нам пришла любовь, красота сирени, теплота цветов». «Ты ж паэт, Рыгорка!» Слава паціснуў руку брату, з гонарам прадставіў яго нябачнай публіцы. «Прашу любіць і шанаваць, паэт Рыгор Сцяпанаў, слесар завода «Дыя-праектар». Іра з малым Славікам збегалі ў залу, узялі з вазы кветак і з усёй шчырасцю ўручылі іх госцю. Сарамлівы Рыгор заліўся чырванню і асмялеў. «А для ўсіх вас, для вашай сям'і я напісаў казку. Гэта і ёсць мой нечаканы гасцінец». «Чытай, Рыгор», – папрасіў Слава. «Хочам паслухаць казку», – падселі бліжэй Іра і Славік. Называецца казка «Чароўны замак». Рыгор сеў ямчэй, палажыў перад сабой спісаныя аркушы, але не чытаў, а толькі падглядваў, пераказваў. На адной маленькай планеце жыў-быў маленькі чалавечак. Звалі яго Міг. Ён удаўся такім маленькім, што адразу і не прыкмеціш. Але ж надта добрым быў. Яго дабрыня весяліла нават халодныя зорачкі, якія цьмяна віселі над планетай. Адкуль узяўся Міг на маленькай планеце, невядома. Толькі дакладна вядома, што часам яму рабілася невыносна цяжка. Казачнік кінуў позірк на брата Іру, Славіка
слухаюць. Нават маленькі Славік сядзіць ціхутка, аж роцік раскрыў. Брат задавольна падміргнуў: «Давай далей». І вось, калі Мігу аднойчы стала вельмі сумна, ён вырашыў змайстраваць сабе замак са шкла і зорак. Будаваў роўна 3 гады, 3 дні, 3 гадзіны, 3 хвіліны і 3 секунды. І вось замак зазіхацеў зоркамі. Такой прыгажосці не мела ўся планета. Але маленькі Міг зноў засумаваў. Замак пусты, глухая цішыня пасялілася ў ім. Ніхто нават не мог парадавацца прыгажосці замка, бо адзін жа маленькі Міг жыў на ўсёй маленькай планеце. Тады Міг упершыню ў сваім жыцці горка заплакаў. Па яго белым тварыку ручайкамі каціліся слёзы. Раптам адна з іх упала і зазвенела вясновым званочкам. «Ты хто?» – здзівіўся Міг. «Я сляза твоя. Але чаму ж ты загаварыла? Таму што ты плачаш. Мне сумна, і я пабудаваў замак, але яго ніхто і ніколі не ўбачыць». «Ох!» – уздыхнула сляза, знікаючы. «Дапамагчы табе можа толькі тваё шчасце. Шукай яго». І сабраўся маленькі Міг шукаць шчасце. Азірнуўся на свой замак, цуд са шкла і зорак, і пайшоў у невядомую дарогу. Ці доўга, ці мала ішоў, але раптам бачыць перад сабой вялізны сад. Глядзіць і вачам сваім не верыць. Па садзе лётае, махаючы вясёлкавымі крыльцамі, маленькая дзяўчынка. «Эй!» – паклікаў Міг. «Ты хто?» «Я?» – здзівілася дзяўчынка. Яна думала, што яе ўсе ведаюць. «Я крылатка. А ты хто? І чаму на маёй планеце?» «Дык гэта ж ты аказалася на маёй планеце. Я шукаю чароўнае шчасце. Ці не ведаеш, дзе яно?» «Не, не ведаю», – сумна адказала крылатка. «Я таксама хацела б яго знайсці. Давай разам шукаць». «Згодна», – радасна замахала крыльцамі дзяўчынка. І яны разам выправіліся ў дарогу. Крылатка азірнулася на свой вялізны сад, але не пашкадавала, што пакідае яго. Ці доўга, ці мала ішлі, ды вось наступіла цёмная ноч. На небе аніводнай зорачкі, вакол цемень і глухата. Раптам убачылі маленькі агеньчык. «Глядзі!» – крыкнула крылатка. «З неба зорачка ўпала». Падбеглі да яе, пытаюцца: «Эй, зорачка, дапамажы нам знайсці чароўнае шчасце». «Вы памыліліся!» Міг і крылатка пачулі ласкавы галасок. «Я не зорачка, я светлячок. Жыву адзін на гэтай планеце, мне вельмі сумна, і пра шчасце я нічога не ведаю». Так і пазнаёміліся. У Міга і крылаткі з'явіўся новы спадарожнік. «Хадзем», – сказаў радасны светлячок, – «я вам буду асвятляць дарогу, калі зоркі схаваюцца за хмары». Шмат дзён і начэй ішлі яны разам, абышлі ці не ўсю планету, ды раптам убачылі замак чароўнай прыгажосці са шкла і зорак. Ён увесь зіхацеў. «Глядзіце, глядзіце!» – закрычала крылатка. «Гэта і ёсць замак чароўнага шчасця, які мы шукаем». «Так, так», – пацвердзіў светлячок, – «якой цудоўнай прыгажосці замак, гэта ён». «Безумоўна, сябры, гэта ён», – пагадзіўся Міг. І сталі яны шчасліва жыць у чароўным замку. Крылатка высадзіла многа кветак вакол зорнага замка. Светлячок свяціўся ад радасці рознымі агеньчыкамі, і ад гэтага замак выглядаў яшчэ прыгажэйшым. А Міг складваў вершы і стаў вялікім паэтам. А разам з ім у чароўным замку жылі крылатка і светлячок. Яны натхнялі паэта. Рыгор закончыў расказваць, пачаў збіраць свае паперы. Першым азваўся маленькі Славік, папрасіў: «Дядя, а яшчэ пра Міга раскажыце». Другім разам: «Слава, сёння ўжо позна». Міг лёг спаць. «Малайчына, Рыгор, я і не ведала, што ў майго мужа брат такі казачнік. Віншую». Іра ласкава паглядзела на госця. «А я ж не напісаў у казцы самага галоўнага», – прызнаўся Рыгор. «І не напішу, толькі вам скажу. Калі на чароўнай планеце пасяліліся людзі, то Міга яны назвалі Славам Вячаславам. Калі вельмі пачціва звярталіся да яго, то называлі Вячаславам Мікалаевічам. Крылатцы далі імя Ірка,
Іра, Ірына Мікалаеўна, светлячка іх сынка, які бацьку назвалі Славам, а паколькі ён яшчэ маленькі, то ўсе завуць Славікам. І жывуць яны шчасліва ў сваім чароўным замку, пасёлку касманаўтаў. Ну, братухна, такое прыдумаць. Казка, а ўсё праўда. Вячаслаў весела зірнуў на Іру. «Праўдзівая казка», – пацвердзіла жонка. «Раскажыце яшчэ», – папрасіў Славік светлячок. «Абавязкова, Славік, толькі іншым разам», – паабяцаў Рыгор і падаў Вячаславу заводскую шматтыражку. «А гэта табе гасцінец з сюрпрызам. Там надрукавана моя казка, толькі рэдакцыя пераблытала і напісала тваё імя». Вячаслаў перахапіў з рук Рыгора газету, пачаў чытаць. Творчасць нашых чытачоў. Вячаслаў Сцяпанаў. Замак чароўнага шчасця. Казка. Што ж будзе, Рыгор? А нічога. Што напісана пяром, не высечаш тапаром. Я рады, братик, што ў рэдакцыі, які ва ўсім горадзе, лепш ведаюць міліцыянера Сцяпанова, чым слесара паэта Сцяпанова. З чым цябе і віншую. Вось гэта падарунак на ўсё жыццё. Я пайду ўжо, засядзеўся, Рая з дзеткамі зачакаліся. Браты доўга развітваліся, аж Іра ўмяшалася. Ну, годзе, як апошні раз бачыцьсе. Праводзілі Рыгора да брамкі ўсёй сям'ёй, вярнуліся ў хату. Братик, як электрык, прыйшоў і запаліў у нас святло, хваліў і адначасна цешыўся Рыгорам Вячаслаў. Праўда, падтрымала Іра. Бацькі вас надзялілі ўсім, што варта любіць, нельга не любіць, грэх не любіць. Дзякуй, Ірка, мне радасна, што наша сям'я падабаецца табе. Я адчула, што прыйшла да тваёй мамы не проста нявесткай, а дачкой. А да мяне не проста жонкай, а дзяўчынкай вясной. Сам ты, Слава, вясновы ручаёк, зялёным званочкам пераліваешся па камяністых дарогах жыцця. Адчуваю, ручаёк твой набіраецца моцы, гатовы вось-вось стаць горнай ракой, для якой няма перашкод на самых крутых перавалах. Ты гаворыш, як паэтка. Вясны без паэзіі не існуе, Вячаслаў пасур'ёзнеў. А я сапраўды часта задумваюся, што на свеце па сабе пакіну. Рана пра гэта думаць. Не, Ірка, не рана. Памылка многіх у тым, што жывуць не сённяшнім днём, а як у неразумнай песні спяваецца «Надейся и жди, все еще впереди». Не, чакаць не даводзіцца. Браць, штурмаваць, рабіць менавіта сёння ўсё, што толькі можна, не пакідаць на заўтрашні дзень. Нібыта яго не будзе. Вось як я хачу жыць. Слава, родны, ты ж так і жывеш. Работу займеў па сваёй няўрымслівай душы. Сын расце, сад пасадзіў. Светлыя думкі маеш. Ірка, я цябе маю, і гэта найдаражэйшая ўзнагарода ў жыцці, самая найвялікшая знаходка. Слава, ты нястомны ў сваіх прызнаннях, 3-й год жывём сям'ёй, а я сябе ўсё закаханай дзяўчынкай адчуваю. І я ж такі, Ірка. Славік пачуў, што бацькі загаварылі пра яго, кінуў складваць з кубікаў чароўны замак, падбег да іх. Тата, раскажы казку. «Ой, сынулька, табе спаць даўно пара», – схапілася маладая мама. «Казку хачу», – заўпарціўся малы. «Добра, добра», – Слава ўзяў яго на рукі, панёс у спальню. «Толькі дамовімся, пасля казкі вочкі адразу заснуць. Добра? Я заплюшчу вочкі, яны заснуць», – пагадзіўся Славік. Бацька паклаў сына ў ложачак, сам сеў на вялікі ложак, побач прымасцілася мама. «Якую ж казку збавіць», – падумаў Слава. «Усе кніжныя казкі пераказаў. Давай-ка, як і Рыгор, паспрабую прыдумаць сваю». Жыў-быў на свеце хлопчык. «А як яго звалі?» – азваўся Славік. «Славікам звалі», – адказаў бацька. І гэта вельмі спадабалася малому, бо ён прымоўк і уважліва слухаў. Жыў той Славік у невялікім горадзе і вельмі любіў пазіраць у неба. Зайздросціў сонейку і зоркам, якія зверху свяцілі на зямлю і бачылі на ёй усё-ўсё. Высвечвалі промнімі ліхтарамі паселішчы, дзе жылі людзі, а ў лясах звяроў і птушак, рэкі і азярыны, у якіх вадзіліся рыбы. «От бы і мне калі-небудзь падняцца высока-высока», – думаў Славік, «дазірнуць адтуль на свой горад, на сваю хату, на сваю школу.
А каб даляцеў Славік да зорак, ён бы сабраў іх у прыгожы букет і прынёс сваёй маме, бо яго мама, верыў Славік, самая найлепшая ва ўсім свеце. «Моя мама самая найлепшая ў свеце», – азваўся з пасцелі Славік. «Правільна, усе славікі лічаць, што іх мамы самыя лепшыя», – падтрымаў за ўвагу казачнік і папрасіў: «А ты, Славік, як і дамовіліся, слухай ды засынай». «Добра, ужо буду засынаць». Дык вось аднойчы Слава працягваў прыдумляць казку і рабіў гэта з лёгкасцю, бо прыгадваў сваё маленства. Аднойчы над горадам, дзе жыў хлопчык-летуценнік, закружыў самалёт. Быў ён падобны на страказу, якую лавілі дзеці ў лузе. Гэткія ж крылы, толькі гудзела нябесная страказа надта страшна, аж зямля трэслася. Пакруціўся самалёт над горадам і пайшоў на пасадку на вялізнае поле за горадам. Амаль усе дзеці горада кінуліся туды падзівіцца на цуд. Падбеглі да самалёта, а з яго выходзіць рослы дзядзька ў тоўстай вушанцы з квадратнымі акулярамі ў шырокім камбінезоне, які рабіў яго крыху падобным на мядзведзя. Усміхаецца: «Ну, ці ёсць сярод вас лётчыкі?» Дзеці зашушукаліся і выштурхнулі ўперад Славіка. «Во наш самалётчык, хоча зорак у небе назбіраць і маме падарыць». «Гэта праўда?» – спытаў лётчык. «Праўда», – адказаў Славік. Тады лётчык саскочыў на зямлю, узяў Славіка за руку. «Паляцім да зорак». Усе дзеці ахнулі ад зайздрасці, а Славік усміхнуўся рот да вушэй. Зачыніліся дзверы за лётчыкам. Самалёт весела заржаў, як конь, засумаваўшы паволі. Прапелер так хутка закруціўся, што перад носам самалёта ўтварыўся махавік, кола, ад якога гнуліся долу травы, уздымаўся віхурай пыл. Дзеці са страху адбегліся, а калі самалёт заскакаў па аэрадроме, паляцелі за ім. Усе зайздросцілі Славіку. Самалёт узняўся ў гору, зрабіў круг над імі. Усе перасталі верыць, што там цяпер сядзіць іх Славік. Толькі стаяў на зямлі, ды раптам у небе. Гэта бывае ў казках. Слава прыпыніў на хвіліну свой аповед. Сын нерухома ляжаў з заплюшчанымі вачыма. Было падобна, што ён, Славік, сам узняўся ў зоркавае неба і крышку усміхаецца, падсмоквае губкамі ў сне. Бацька-казачнік з замілаваннем пазіраў на сына, а свой расказ толькі ўжо сцішаным голасам дакончыў жонцы. Яна сядзела побач, па-дзіцячы гарэзлівая, таямніча свяціліся яе вочы. Што далей са Славікам? Апусціўся самалёт. Усе падбеглі, каб павіншаваць Славіка самалётчыка. Адчыніліся дзверы. Шэрым камячком скочыў ён на зямлю. Стаіць перад дзецьмі, а вочы поўныя слёз. «Што з табой, Славік, страшна было?» – дапытваюцца. А Славік паказвае ім чырвоныя пальцы, прышчаміў. Аказваецца, як садзіліся ў самалёт, ён неяк умудрыўся падсунуць пальцы ў дзверы і цярпеў, бо заплачаш і лётчык высадзіць. Так з заціснутымі пальцамі і лятаў над горадам. Зорак маме не прывёз, але ж і не струсіў. З тае пары ўсе дзеці горада называлі Славіка лётчыкам, і ён паверыў у сваю мару. Пасля дзесяцігодкі паступаў у кіеўскае лётнае вучылішча, здаў усе экзамены, але не прайшоў па конкурсу. Вось і казка ўся пра Славіка-лётчыка. Іра сядзела задуменная, ды раптам прыгадала купалаўскія радкі, якія вучыла на памяць у школе. «Вазьмі ж мяне, лётчык, хачу я пабыць у людзях, паглядзець, як месяц на небе начуе, як блукае ў лесе мядзведь. Вось жа ўзяў цябе ў свой палёт, не шкадуеш? Я такая шчаслівая з табой, Славік». Незвычайна лірычным атрымліваўся вечар у сям'і Сцяпанавых. Не хацелася з ім развітвацца. Іра скочыла з пасцелі да кніжнай паліцы, якую зрабіў Слава, ухапіла некалькі томікаў паэзіі, прапанавала: «Давай пачытаем». З радасцю.
Яны перачытвалі любімыя вершы, якія даўно зналі, адшуквалі новыя, а пасля адкрывалі наўздагад любую старонку, гадалі, што каму выпадзе. І вельмі радаваліся, калі радкі паэта супадалі з іх думкамі і жаданнямі адно да аднаго. Збіраліся ўжо спаць. Слава панёс кніжкі на паліцу, да раптам побач з часопісам «Наука і жизнь», «Чалавек і закон», «Савецкая міліцыя» неяк па-новаму убачыў роўны стосік пісьмаў. Уздрыганула паэтычна настроеная душа. «Ірка, нашы пісьмы, гэта ж наша паэзія, давай пачытаем, а? Нясі». Слава ўхапіў канверты, прынёс у пасцель. Дамовіліся. Іра чытае Слававы пісьмы, Слава Ірыны. Адбылася пераклічка закаханых сэрцаў. «Ірка, ніколі такога не было са мной. Мяне вельмі радуе спеў птушак і пчолка на кветцы, улюбёныя голубы і нават звычайны промнік сонца. Сёння бачыў цябе ў сне. Мы трымаліся за рукі, прагульваліся па беразе прыгожага возера. Пасля каталіся на лодцы. Вада чысцюткая, усе каменьчыкі на дне бачны. Бабка моя казала, што бачыць у сне ваду к добру. Нібыта вада сімвалізуе яснасць і ўпэўнасць. Давай будзем заўсёды шчырымі і бязмежна адкрытымі. У пачатку я ўспрымаў цябе толькі разумнай і мэтанакіраванай дзяўчынкай, паважаў і адказваў любасцю. Пасля пачаў бачыць у табе добрага друга. І мяне гэта радавала, бо ў жыцці сапраўдныя людзі сустракаюцца не вельмі часта. А цяпер я зразумеў, кахаю цябе і толькі цябе буду кахаць усё жыццё. Мой дарагі Салоўка, Славік, усе мае думкі пра цябе. Дзе ты цяпер, што робіш, пра што думаеш? Села вучыць урокі, але ў галаву нічога не лезе. Вось і пішу табе, бо інакш страчу розум. Славік, ты найлепшы чалавек у свеце. Не магу ўявіць, што б рабіла без цябе. Ты для мяне самы блізкі і дарагі чалавек. З табой спазнала сапраўднае каханне, першае ў маім жыцці. Калі зможаш, родны, то прыедзь, наведай сваю студэнтку. Я сустрэну цябе на вакзале. Ірка, я дзяжурны сёння па аддзелу. Ужо 3 гадзіны ночы, спіць горад. Відаць, і аматары розных прыгод спяць спакойна, а я пішу табе пісьмо. Учора таксама працаваў позна, да 2 гадзін ночы, а сённяшнюю ноч дзяжурны. Любая моя, ты дапамагаеш мне працаваць, з думкай пра цябе пераадольваю ўсе нягоды. Беражы сябе, родная, не хвалюйся, пакуль жыве наша каханне, будзем жыць і мы. Мілы Славік, ты не ўяўляеш, як я чакаю ад цябе пісьма, думаю пра цябе кожную хвілінку. Раней не ведала такіх пакутлівых пачуццяў. Стараюся вучыцца, каб табе не было сорамна за мяне. За семестр будзе толькі 1 тройка, астатнія 4 і 5. Ты не хвалюйся за мяне, здам экзамены і на крылах прылячу да цябе. Хадзілі са Святланай у кіно па данным уголовного розыска. Фильм про милицию, и я увесь час думала про тебя, моё сонейка. Ирка, служба моя проходит нормально. Сёння занятки по огневой. Стреляли с пистолета Макарова боевыми патронами. Усе кулі пусціў у 10. Учуся водить мотоцикл с коляской. Вельми подобаецца. Иду на работу раненько, вяртаюся поздно. Служба ад гімна до гімна. Не шкадую, што зрабіў такі выбар у жыцці. Участак мне выпаў нялёгкі, хачу пакончыць з усёй мярзотай. І калі раптам гэта ўдасца і не застанецца аніводнага нягодніка, тады папрашуся настаўнікам у школу. Але, відаць, на мой век хопіць работы ў міліцыі. Ехаў ад цябе з Гомеля і ў жлобіне затрымаў аднаго жуліка, даставіў у Рагачоў, здаў куды трэба. Як бачыш, справы мае ідуць нармальна. Чакаю твайго вяртання з вучобы, як салавей лета, а пакуль моцна-моцна цалую цябе, моя вясна. Іра закончыла чытаць пісьмо, даверліва зазірнула Славу ў вочы. Родны мой, я же цяпер помню, як цалавала гэта тваё пісьмо. А я вось гэта тваё. Слава трымаў у руках аркушу клетачку з вучнёўскага сшытка. Ты написала письмо вершем. Улыбнись на прощание, милый, подари мне тепло твоих рук. Я хочу, чтобы все, что было, сохранил в дни наших разлук. Мо не трэба далей, Славіка, засаромілася Іра. Яна баялася не пачуццяў, а сумнявалася ў дасканаласці сваіх вершаў.
Яшчэ одну строфу попросил Слава и почал читать. «Буду ждать тебя дни и ночи, верю я, ты вернешься ко мне. Я люблю тебя очень-очень, как никто не любил на земле». Поздно свяцілася ў спальні міліцыянера Сцяпанова акно. Зыркім светлячком пазірала акно на начную вуліцу Клімука. «Любы мой, давай адпачываць, позна ўжо. Салодкіх сноў, каханыя». Слава прытуліў да сябе Іру, як дзіцё, пацалаваў у гарачы лоб. Сцішваючыся перад сном, яшчэ раз прыгадаў, як яны хваляваліся перад вяселлем. Іры не споўнілася тады 18 гадоў і вельмі перажывалі, ці распішуць. Зводнай свахай выступіла Галя Кахановская, інспектар па справах падлеткаў. «Даверлівая моя Ірка», – падумаў Слава, – «абяцаю аберагаць твой сон і спакой. Усё жыццё буду кахаць. Гэта не толькі тваё першае каханне, а і маё, першае і адзінае». Яшчэ падумаў Слава, што пражыты дзень трэба запомніць. Надта напружана працавала душа, а толькі на добра нацягнутых струнах можна сыграць жаданую мелодыю. У чыстым небе над пасёлкам касманаўтаў весела гуляў серабрысты маладзічок.